Добрый вечер. Вам вельмі пашанцавала, таму што хутка я запрашу ўсіх на канцэрт. Я у ансамблі буду выступаць. Добрый вечер. Ой, тут концерт? А чаму я про яго нічога не ведала? Я б з'явілася раней. Прывітанне, Феечка. Вы нікуды не спазніліся. Канцэрт не сёння. А, у цябе рэпетыцыі. Ну, пакуль што не. Мяне запрасілі ў ансамбль. А я ніяк не магу вырашыць, на якім інструменце іграць. Ой. А табе самому які больш падабаецца? Ой, мне трэба, каб інструмент быў гучны і каб на ім не вельмі цяжка было іграць. Тут трэба падумаць. Да я цэлы вечар над гэтым думаю. Усё пераспрабаваў. Але выбраць свой інструмент, ну ніяк не магу. Ну, тады давай разам. Ой, Буслік, прывітанне. А чаму ты такі захутаны ў пакоі? Ты чаму штурхаешся? Ты стаў дрэнна бачыць? Прабачце, але мне здаецца, што я і бачыць стаў дрэнна, і на ногах. Ой, ледзь трымаюся. Ой. Буслік, што з табой? Ты захварэў? У цябе тэмпература? Я зимой по улице зусім не могу ходить. Ноги у горбах снегу вязнуть. Вечер разные, а бакейки стая. Снежинки дюбку козычу. Ну не плачь, маленький. Мы табе дапаможам. Вось, Буслік, я лічыў, што Феечка мне будзе дапамагаць з інструментамі. А тут цябе трэба ратаваць. Ой, що за мяне? Я і топу перашкодзіў. Буслік, спыніся, калі ласка. Ты нікому не перашкодзіў. Разам мы і табе дапаможам, і топу. Спачатку топу, а я магу да ясны ў пакоі пасядзець. Снег растае, і я тады выйду гуляць. Што ты, Буслічак? Деткам трэба гуляць у любую пару года. А ты з зімой не можаш справіцца, таму што вельмі лёгкі. Ой, я просто маленькі. Вось табе і трэба як мага хутчэй стаць вялікім і моцным. Але я до конца зимы не паспею. Трэба пастарацца. А мы табе з Феечкай дапаможам, праўда? Вядома, і пачнём зараз жа. Ты гатовы? Ага. А наши гледачы могуць трэніравацца разам з Буслікам. Па-першае, каб не завязнуць у гурбах снегу, трэба трэніраваць ногі. А як? Бегаць, скакаць і прысядаць. Чакайце, бегаць і скакаць лепш раніцай. А вось прысядаць мы можам паспрабаваць зараз жа. Раз, два. Ну як? Атрымліваецца ў мяне? Атрымліваецца, але мне здаецца, што ты ўжо стаміўся. Трошачкі. А ўсё таму, што ты павінен яшчэ і лёгкія трэніраваць. Ой, а гэта як? Музычныя інструменты і спевы ў гэтым вельмі дапамагаюць. Вы прапануеце мне іграць на марозе і ветры? Што ты, Буслічак? Спяваць і іграць трэба ў цёплым пакойчыку. А вось трэнірованыя лёгкія дапамогуць не стамляцца падчас гульняў. Феечка, дапамажыце Бусліку. Паглядзім, як ён у нас у дудачку дзьмуць можа. Дзьмі, Буслічак. Яшчэ? Шипіш. Што, не атрымалася? Не, проста вельмі ціха. Буслік, ты кураняці вялікі і моцны бусіў. Топа. Я? Бусіў? О, Толькі не вялікі і не вельмі моцны. а ты уяві, што ты самы вялікі і самы моцны. Удыхні і падудзі, як трэба, каб усе пачулі. Ага, зразумеў. Зараз паспрабую. Феечка,
Трымай. Малайчына, у цябе атрымалася. Буслик, а цяпер адкажы, ці вялікія ў цябе кішэні ў паліто? Ну, такія сярэднія. Гэта добра. У іх шмат каменьчыкаў можа умясціцца. А навошта, Топа? Каб зрабіць больш цяжкім нашага бусліка. А, каб яго вецер не знёс. Правильно. Таму фізкультурай займайся, каб і каменьчыкі мог насіць і ад ветру ўтрымацца. А ведаеце, што яшчэ дапамагае ў зімовых трэніроўках? Што? Каша. Ой, якая? Ты любая, аўсяная, грэчневая. З кожнай талеркай ты становішся мацнейшым. Еш кашу, меней каменьчыкаў у кішэнях насіць будзеш. Зразумеў? Ой, адразу так много я не змагу зрабіць. І прысядаць, і дудзець, і кашу есці, і каменьчыкі насіць. Зможаш. Галоўнае, жаданне стаць вялікім. Але я прапаную першыя дні нашага бусліка на вуліцы за крылцы трымаць. Правильно, вы за одно, а я за другое. Так надзейней будзе. Дякую вам, сябры, што б я без вас зрабіў? А давайте разам мультфільм глядзець. Ой, давайте. Ну а зараз, сябры, мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Ой, я сёння так стаміўся, што адразу заснуў. Дарэчы, у сне дзеткі таксама растуць. Цудоўных усім сноў. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.